вітанкі, 4-днёвы апдейт. Нарэшце адбылося тое, чаго я так доўга чакаў. Дзве рэчы насамрэч. Я пайшоў да фізіятэрапеўта, пачалася фізіятэрапія, і ён даў дазвол на вылазіць з гэтай фігні на пэўны час. Чаму зараз я ў ёй раскажу пазней, але гэта галоўныя рэчы, якія адбыліся, пазітыўныя. Учора я схадзіў да фізіятэрапеўта нарэшце. Ён спытаў мяне, што я рабіў вось гэты час. Ну, я з ім бачыўся 3 тыдні таму, напэўна. Так, 3 тыдні я з ім бачыўся на тыдзень пасля аперацыі. Вось тут ён спытаў ужо, распытаў, якія рэчы адбываюцца са мной, што здаралася. Я яму паведаміў пра тое, што я там магу дзёрнуцца, яшчэ нешта. Напрыклад, я на выходных летаў на самалёце, і там здаралася такая непрыемная рэч, што я падымаў наверх свой заплечнік, фігова яго ўзяў, і я перакуліўся, і я інстынктыўна падхапіў яго правай рукой. Нешта там напружылася, але нібыта ўсё окей. Вось ён там расказаў пра тое, што там яно нешта там можна самой дзёрнуцца, там тое-сё. Ён сказаў, што гэта ўсё нармальна, што гэта не спецыфічна для маёй траўмы рэчы, што гэта звычайна адбываецца з усімі постаперацыйнымі пацыентамі ягонымі. Вось, таму нічога страшнага. І ён сказаў, што калі ты мусіш гадаць, ці паламалася нешта ці не, ці адбылося нешта страшнае, то не адбылося, бо калі адбудзецца нешта страшнае ці сур'ёзнае, ты гэта зразумееш адразу, і гадаць табе не прыйдзецца. Я вам паказаў, што я магу руку ўжо крыху бок рухаць, падымаць наверх, але я сказаў, што вось яно больш за 55 градусаў, на якія я мусіў магчымасць падымаць зараз. Ён сказаў, што гэта абсалютна нармальна, што калі вось, напрыклад, браць тое, што мне доктар напісаў 5 градусаў дадаваць на тыдзень, то можна ўявіць сабе, колькі зойме у мяне працаваць з 50 градусаў до 180, каб я руку вось так падымаў. Гэта зойме больш за 6 месяцаў, і я мушу па-добраму ўжо амаль што усю рухомасць рукі аднавіць, не ведаю, на 10-ы тыдзень нейкі. Карацей, гэта ўсё такое троху такое павольнае. Дактары перастрахоўваюцца, то бок кажу, што ўсё нармальна у гэтым, і хвалявацца няма пра што. Што тычыцца гэтай штукі, ён сказаў, я яго спытаў, што вось тут не напісана, калі здымаць у пратаколе, які выдаў доктар, хірург, да якога тыдню мне насіць гэтую фігню. Напісана толькі, што пасля 3 тыдняў я магу здымаць на ноч. Вось. І ён такі, гэта, кажа, я табе зараз патлумачу, але тут адмыслова напісана ўсё так, не вельмі чётка, каб можна па-рознаму інтэрпрэтаваць было, і пакінуць нейкі прастор, бо вельмі моцна залежыць ад таго, наколькі моцныя цягліцы плеча ў чалавека і ўсё такое, то бок камусьці гэта можа быць рана, камусьці окей. У інтэрнэце я бачу шмат відосаў, людзі пасля 3 тыдняў чувак, напрыклад, зняў, і ён пайшоў мыць посуд. Вось, я сабе такого тыдзень таму уявіць, напрыклад, не мог. Таму ён мне сказаў, што можна здымаць зараз, напрыклад, дома, і ўжо пачынаць карыстацца рукой, і насіць гэту фігню толькі на вуліцы, ці калі стамляецца. Што, уласна, адбываецца зараз. У меня насамрэч стамілася плечо, і стамляецца оно даволі хутка, проста праз тое, што я месяц не карыстаўся. Гэта, паходзіш, паробіш нешта, ўсё. Проста ўсё такое стомленае, як пасля трэніроўкі. Гэта класна, насамрэч. Гэта, зразумела, што карыстацца я магу ёй з абмежаваннямі, я не магу нічога цяжкага трымаць, ды ўвогуле асабліва нічога трымаць не магу. Я мыў сёння патэльню, я яе трымаю, яна маленькую, і ў меня рука трасецца проста з-за таго, што гэта нешта новае. Гэта прыкольны пазітыўны момант. Нарэшце хоць нешта пазітыўнае пачало адбывацца, і я троху задаволены гэтым. Усё яшчэ не перавешвае негатыў, але, хаця б ужо не проста беспрасветная цемра. Гэта пра гэтую фігню, але я думаю, што я з кожным днём буду ўсё больш яе здымаць, насіць
карыстацца, аднаўляцца паціху. Магчыма, нават пайду на нейкі шпацыр без артэзу. Цяпер непасрэдна пра фізіятэрапію. Першы этап, які зараз адбываецца, што ён мне паказаў, даў заданне рабіць дома, гэта ўсё накіравана на тое, каб аднавіць проста карыстанне цягліцамі. Нават там не столькі нейкую там моц і масу, проста пачаць, ну, зразумела, што яно будзе таксама аднаўляцца, але важна проста пачаць імі карыстацца. Для гэтага там выконваюцца ізаметрычныя практыкаванні, то бок і акрамя ізаметрычных яшчэ ёсць проста напружванне, напрыклад, грудзі. Вось мне трэба левую сіську напружваць, і гэта вельмі цяжка раптоўна. То бок я мушу напружыць, 10 секунд трымаць, і вось троху лепш становіцца, але ўчора, напрыклад, я ўвогуле, і сёння раніцай таксама, я ўвогуле яе напружваю. Калі я вось тут трымаю правай, напружваю, вось зараз, напрыклад, тое ж самае, я адчуваю, што яно напружваецца. Нават там можна пабачыць, што троху рука рухаецца. Але я не адчуваю гэта вось як самой сіськай. Проста таму, што я ёй не карыстаўся, і яе там амаль што не засталося. Там, калі параўнаць, вось я сёння паглядзеў, бесслёзна гэта цяжка глядзець, паглядзеў, там параўнаў правую і левую, ну проста плоскай нібыта не было нічога ніколі. Але гэта першае практыкаванне. Нам трэба рабіць 5 падыходаў па 10 секунд усяго. Другое, гэта мне проста там як знешні разварот. Я разварочваю і трымаю на 10 секунд. То гэта ўжо таксама актыўна, а не проста нейкая пасіўная, ці там з падтрымкай, ці ізаметрычна. Гэта я ўжо актыўна разварочваю рататарамі плеча манжэтай, якая аслабла і фактычна знікла там задняй дэльтай. І потым наступнае практыкаванне гэта вось з такога палажэння трэба ўпірацца ў ложак. Гэта ўсё, дарэчы, робіцца лёжачы. Вось трэба ўпірацца там у ложак, у падлогу, у залежнасці ад таго, дзе больш падабаецца. Ці можна рабіць тое ж самае стоячы, прыхіліўшыся да сцяны. Вось. І апошняе, гэта ўжо трэба пакласці руку на жывот і пачынаць давіць, то бок актыўна карыстацца цягліцай. Не з усёй эмоцыі, але з усёй эмоцыі пакуль што немагчыма, і я не адчуваю, і не магу. Вось. І тут важна яшчэ сачыць за тым, каб на сябе не забірала спіна, бо я магу там слабасць цягліцы кампенсаваць спіной. І вельмі сказаў таксама пачынаць рухаць лапаткамі, то бок трэба падымаць вось так. Першапачатковае ўвогуле у яго я там спрабаваў падняць плечы, і у мяне правае плечо просто нашмат ніжэй за левае. Зараз лепш, але калі глядзець па трапецыях, якой справа не засталося, то все роўна ніжэй, але трэба пачынаць рухаць. Ну і таксама выпроствацца і згінацца вось так наперад. Вось такія практыкаванні. Таксама рабіць іх там па 10 секунд, трымаць палажэнне. Асабліва вось гэта мне падабаецца, бо гэта вельмі прыемна стала. І бо якія рэчы насамрэч адбыліся, ну ладно, скончу з тэрапіяй, гэта в прынцыпе ўсё. Я ад сябе дадаў яшчэ проста ўпірацца ў сценку, ці падымаць руку, каб плечом пачынаць карыстацца. Забіваецца імгненна, але гэта чакана. Спадзяюся, што за тыдзень-два гэта ўсё скончыцца. Вось. І ён сказаў, што насамрэч ён мяне чакае праз 2 тыдні. Пачнем ужо аднаўляць мабільнасць. Пакуль над гэтым не трэба працаваць. Магчыма, я схожу да яго яшчэ на наступным тыдні, калі я пагляджу, што вось у мяне там даволі добры прагрэс, і мне гэтага недастаткова, я захачу больш. Тады вось я да яго пайду. Таксама ён пабачыў мой шнар, пачапаў яго. Зараз паказваць не буду, каб не распранацца. Але ён сказаў, што стан у яго так сабе, ён вельмі жорсткі, пад ім шмат рубцовай тканіны, і трэба пачынаць яго размінаць. Рабіць масаж, я пачытаў розную фігню ў інтэрнэце, якую пішуць, і там таксама пра гэта кажуць, і там некаторыя людзі, яны там вельмі моцна, і ён проста ледзьве не імгненна там пачынае апускацца ў таго, каго выпірае. Таксама гэтым займаюся. Гэта, дарэчы, даволі балюча. Але трэба рабіць, бо сапраўды там яно адчуваецца не вельмі прыемна. Яшчэ за гэты час здарылася некалькі, не здарылася, а проста адбылося вось нешта такое
Непрыемна, напрыклад, я вельмі моцна пачаў сутуліцца, бо я проста, ну, так, вось, калі выпростваешся, у меня тут нацягваецца, гэта вельмі непрыемна. Я вось гэтага пазбегаў падсвядома неяк, і з-за гэтага, ну, вось, я пачаў больш сутуліцца. Трэба зноўку выпроствацца. Агулам неяк адчуваецца ўсё такое больш цяжкім, больш лянівым, нешта рабіць. Але я вось спадзяюся, што зараз, канешне, ўжо, калі я пачну карыстацца рукой, хаця б менш некага будзе там, ведаю, супраціву пачынаць нешта рабіць. Да тут падхадзіць, там ногі патрэніць ужо прасцей. Бо ну, шнуркі завязваць магу. Гэта ніфіга сабе дасягненне. Я думаю, што смагу, я яшчэ не правяраў, але думаю, ўсё адбудзецца. Пакуль што так. Калі будуць нейкія апдейты, канешне, скажу, але пакуль што вось трэба проста займацца і ўсё. Вось. На гэтым ўсё. Пакеду.